Пятро Прыходзька, «Родная мова». Чысціню сваёй роднай мовы усмоктаў з матчыным ты малаком. Ну і песні, быліны, замовы у бацькоўскі ўваходзілі дом. Словы першыя тата і мама яна несла ў калыску табе. А затым днём вясеннім таксама быццам зерня была на саўбе. І калі сабіраліся разам у застоллі свая ўся сям'я, на пячэсным куце пад абразам побач мова сядзела твая. Ты на вернасць бацькоўскаму краю роднай мовай сваёй прысягаў. І сардэчнае слово «кахаю» першыню сваёй любай сказаў. І калі за мяжою быць мусіў, ты далёка ад родных краёў, адусюль на прастор Беларусі пасылаў на пісьмы дамоў. Дзе б ні быў ты, цябе, беларуса, па гамонцы любы пазнаваў, бо на ўсё ты жыццё без прымуса беларускую мову абраў. На зямлі з ёй і ў паднябессі ты ў абдымках сваіх летаў зім, толькі тым не спявай на ёй песні, хто яе не шануе зусім. Кавалёва Ніна, «У родным слове». Я пачала пісаць на рускай мове, затым сама зрабіла пераклад. І тут пачула, як у родным слове шапоча дождж і вабіць далягляд, і любата, што хлопца абдымае, як прынясуць абцасікі мяне, і ўся рака пяшчотная такая, калі сядзім у пары ля яе. Пра што яшчэ пачуць мне давядзецца, як падказала мудрае жыццё, на роднай мове аб усім пяецца, бо ў родным слове сэрца пачуццё. Сяргей Грахоўскі, «Каля вогнішча». Над восеньскім полем адзіная зорка то знікне, то зноў задрыжыць угары. Павеяла дымам вільготным і горкім, з кастра, што, відаць, дагарэў без пары. Знаёмыя пахі сатлелай ігліцы я прагна у абветраным полі лаўлю. І мару, да вогнішча б мне прытуліцца, іскрынку б знайсці, я агонь распалю. Знайшоў, з-пад прысака выграб жарынку, дыханнем яе ў далонях сагрэў. Падкінуў ігліцы і цераз хвілінку, як знічка, агеньчык дрыжаў і гарэў. Я ўкленчыў прад ім, нібы вогня паклоннік, прасіў не патухнуць, а жыць і гарэць. Дрыжаў язычок, і зялёненькі конік да вогнішча выскачыў лапкі пагрэць. Агонь зашугаў, затрашчала ламачча, гарачыя іскры ляцелі да зор. У поле асеннем такая удача знайсці і раскласці з іскрынкі касцёр. Таму не было мне і ў змроку трывожна, хоць нечыя крокі пачуў за спіной. Да вогнішча з поля прыйшоў падарожны, і мы гаварылі на мове адной. Ігліца трашчала, ламачча гарэла, асеннія ветры свісталі ў вушу. Мне рукі азяблыя полымя грэла, а роднае слово сагрэла душу. Аляксей Пысін, «Дала мне маці гэту мову». Дала мне маці гэту мову, каб не нямым прыйшоў у свет. Дала мне маці гэту мову, як спадчыну і запавет. Была яна не беларучкай, і на жніве, і на сяўбе, на глебе добрай беларускай, здабыты словы ўсе яе. Прапахлі сонцам і падзолам, дажджамі, сокамі раслін, пад знак рукам яе мазольным, што мелі толькі ў сне спачын. Дачка моя, у жыццёвай прозе, у буднях і святочным днём не пакідай яе ў парозе, калі ў нечы увойдзеш дом. Аляксей Зарыцкі, «Скарбы». Мова, пявучая родная мова, ты ўладарка нявызваных скарбаў, столькі значэнняў, гучанняў і фарбаў мае в сабе тваё кожнае слово. Іншае слово напоўнена плёскам хвалі дняпроўскай. Іншае слово такое, што рэха лясное, в яго глыбінях затоена. Ёсць як мёд, залатое, густое, на травах яно духмяных настояна. Ціха гучаць в мове маёй словы пяшчотныя, словы крынічныя, росныя. Чуюцца в ёй і грымотныя, зычныя. Водгулле бітваў у іх разглядаецца грознае. Часам бывае, задзяе неспадзявана, новую зоркую слова абнова. Колькі в табе нявызваных скарбаў схавана, мова моя, пявучая, родная мова.